Замест звыклай спартыўнай залы бассейн, замест любімай спартыўнай формы шапачка для плавання і яркія купальныя касцюмы. Вучні школ раёна маюць добрую магчымасць наведваць бассейн у рамках урокаў па фізічнай культуры. Як праходзяць урокі фізкультуры ў бассейне, даведаемся ў наступным сюжэце. Фізічная культура ў школе прадмет патрэбны і важны. Не сакрэт, што адным з эфектыўных сродкаў фізічнага развіцця чалавека з'яўляецца плаванне. Менавіта таму вучні устаноў адукацыі раёна маюць магчымасць наведваць бассейн, дзе асвойваюць найпростыя навыкі плавання. Занятак плаваннем аказвае дабратворны ўплыў практычна на ўсе сістэмы арганізма і мае аздараўленчы эфект. Организовано обучение плаванию в городском бассейне и в бассейне Александрия. В бассейне Александрия обучаются ребята Александрийской школы и Старосельской школы. Цель этого занятия – здоровый образ жизни. Ну и учителя физической культуры, естественно, стараются обучить детей держанию на воде и проплыванию определенной дистанции. То есть у нас дистанция 25-50 метров, дабы чтобы в летний период времени ребята уверенно держались на воде. Плавание является основным видом закаливания учащихся, и я могу с уверенностью сказать, с опыта своей работы, и развитием хорошей, красивой осанки учеников. Перш чым пагрузіцца ў басейн, школьнікі праходзяць неабходны інструктаж аб тым, як правільна паводзіць сябе на вадзе. Да тых, хто не ўмее плаваць, асаблівая ўвага. Кожны занятак пачынаецца з размінкі, падчас якой настаўнік фізкультуры прапануе дзецям рознае практыкаванне на развіццё координации плавальных рухаў, вынослівасці і спрыту. Мне особенно нравится заниматься физкультурой, но в особенности бассейн. Здесь я намного лучше научусь плавать. Мне очень нравится посещать бассейн, потому что это, во-первых, полезно для здоровья, для спины. И также я очень рада, что школа предоставила такую возможность, чтобы после уроков ходить в бассейн и заниматься. Як бачым, хто ж не любіць паплаваць ды паплюхацца, асабліва зімой, калі за акном даволі сумнае надвор'е. Як прыемна на гадзіну зняць цёплую вопратку і паплаваць у сваё задавальненне і з карысцю для арганізма.